грешний однобжа, честь найглибішу Тобі даю. Не выпускай же Ты з ласки нас, да будет ункам у кожний час серця Христова, надія наша. Будь милосердним до грешних нас, не выпускай же Ты з ласки нас, да будь ратунком у кожний час серця Христова, надія наша. Будь милосердним до грешних нас, серця Христова, Ти аж до скону з причини греху сумним було. Простя без неба з Божого трону людям безмірно щастя сплило. Хто тільки щиро чого жадав, усьо праз Божа серця достав, серця Христова, надія наша. Будь милосердним до грешних нас, хто тільки щиро чого жадав, усьо праз Божа серця достав, серця Христова, надія наша. Будь милосердним до грешних нас. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. З Духом Твоїм. Коли Дух Святий сидя на вас, отримаєте Його моц і будете моїми свідками аж до краю землі. Аллилуйя. Славі гэты антифон розпочинаємо сьогоднішню святу імшу, понеділок 7-го Великодного тижня. Переживаємо час новенний перед урочистостю спасання Духа Святого. Особливим чином молимося, щоб Дух Святий переміняв наше серце, щоб нас освячав, щоб Дух Святий вел нас по житті. На початку ми швидко представимо Пану Богу наші інтенції, з якими сьогодні приходимо до Христового алтаря. В этой концелеброванной святой мше один со святоров хвирує святую мшу за як інтенції подяки за прожито 55 годов Елены Вашки з просьбою о Божьем благословении, потребных ласках, Пецы Матери Божией, моцной живой веры на дальнейшие годы життя для її. Другий святар молиться так само інтенції подяки за прожите 45 годов Андрея Саковича з просьбою о потребных ласках, Божьем благословении, здоровья души и тела, моцной веры для Его и для Его близких. Теперь перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми,
думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, всіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Просим Тебя, Пане наш Боже, нехай сиди на нас моц Духа Святого, как мы с верою в сердце примали Твою волю и исполнили ее в побожных учинках, прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарец в едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Амин. Czytanie Księgi Dzieł Apostolów. Kali Apolos był u Koryncie, Paweł przeszł przez górne w okolicy, spuścił się u Efes i znajszowszy tam pełnych uczniów, skazał im: Ci otrzymali wy Świętego Ducha, kali powierzyli. A oni odkazali mu: My nie czuli, że jest Duch Święty. I on spytał: U cóż wy chrzcili się? I oni skazali: U chrzest Jana. Paweł skazał: Jan chrzcił chrztem pokajania, кажучи людям, kab powierzyli u tego, kto idzie после jego, to znaczyć u Jezusa. Kiedy to poczuli, oni chrzcili się u imię Pana Jezusa. I kiedy Paweł usklał na ich ruki, Duch Święty zeszł na ich. Oni говорили mowami i proroczyli. A było usich koło 12 człowiek. Увайшовши у синагогу, ён адважна прамаўляў, ведучы на працягу 3 месяцаў гутарку і пераконваючы наконт Божага валадарства. Гэта Слово Божае. Дякуем Пану Богу. Валадарствы земли, спявайте Богу. Валадарствы земли, спявайте Богу. Нехай устане Бог и рассеются вороги Его. Нехай ненависники ягоные утекают от обличия Его. Як развеивается дым, ты их развей. Як топится воск перед огнем, так загинуть грешники перед обличием Божиим. Валадарствы земли, спявайте Богу. А справедливые нехай узрадуются и узвеселятся перед Богом и триумфуют з радости. Спявайте Богу, славьте имя Его, радуйтесь перед Его обличием. Валадарствы земли, спявайте Богу. Отец для сиротов и суддя удовов, Богу своим святым жили. Бог рихтує дом для самотних, в'язнів виводить до щастя. Валадарствы земли, спявайте Богу.
ж вы воскресли с Христом, шукайте того, что у вышинях, где Христос сядить праворуч Бога. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. У той час вучні сказали Єзусу: «Вось цяпер ти говориш адкрыта і не кажаш ніякай прыпавесці. Цяпер мы ведаем, што ты ведаеш усё і не маеш патрэбы, каб нехта пытаўся ў цябе. Таму верым, што ты выйшаў ад Бога». Езус адказаў ім: «Цяпер верыце? Вось надыходзіць гадзіна і ўжо надышла, што вы рассеяцеся кожны ў свой бок, а мяне пакінеце аднаго. Але я не адзін, бо Айцец са мною. Гэта я сказаў вам, каб вы мелі ўва мне спакой. У свеце зведаеце ўціск, але будзьце адважнымі. Я перамог свет». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте на хвилинку. Миланы Христе Пану, дорогие браты и сестры, сегодня в Евангелии мы чуем вызнание веры з боку вучняў Езуса Христа, якія кажуць, што вераць у тое, што Ён, Христос, выйшаў ад Бога. Але ў адказ чуюць пытанне Христа: «Цяпер верыце?» Далей кажа Езус: «Вось надыходзіць гадзіна, што рассеяцеся кожны ў свой бок, а мяне пакінеце аднаго». Дорогие браты і сёстры, пэўна, кожны з нас, хто сёння тут прысутны ў нашай святыні, з'яўляецца веруючым чалавекам і можа таксама вызнаць сваю веру, сказаць, што так, я веру. Але, дорогие браты і сёстры, ці так сапраўды мы задумваемся аб тым, чым сапраўды вера з'яўляецца? Ці усведамляем сабе тое, што вера – гэта не наша заслуга. Вера – гэта Божы дар. Ласка, якую мы атрымалі падчас сакраменту Святога Хросту. Так, вера таксама патрабуе ад нас таго, каб мы стараліся умацаваць яе. Веру можна параўнаць да кветкі, якой таксама патрэбны клопат чалавека, каб яна расла, але таксама ёсць і тое, на што чалавек не мае ўплыву, бо для кветкі патрэбна сонца, дождж і гэтак далей. І, дорогие браты і сёстры, падобна з нашай верай. З аднаго боку гэта Божы дар, а з іншага боку наш клопат аб тым, каб у веры ўзрастаць, каб наша вера умацоўвалася, каб умацоўвалася наша сувязь, жывая сувязь з Езусам Христом, бо так сапраўды гэта і ёсць нашая вера. Калі мы гаворым пра веру, то таксама разумеем, што у нашым жыцці не ўсё залежыць ад нас. У жыцці веруючага чалавека заўсёды ёсць месца для ласкі і для надзеі на Божую прысутнасць, на Божае дзеянне, на Божы провід. Таксама няма нічого дзіўнага, калі з'яўляюцца розныя сумневы, бо калі мы гаворым пра веру, то гэта штосьці натуральнае. І зноў жа ў Евангеліі мы сёння чуем, як вучні шукаюць адказы, таксама маюць пэўныя мелі сумневы і шукалі адказы на свае пытанні, якія ў іх узнікалі. Але тут, дарагія браты і сёстры, вельмі важнае слова «шукалі». Ці менавіта мы шукаем адказы на свае пытанні. Увогуле, ці ставім мы ў сваім жыцці пытанні, якія датычаць Пана Бога, нашых адносін з ім, нашага месца ў свеце, сэнсу нашага жыцця і гэтак далей. Ці ў гэтым такім поспеху нашага штодзённага жыцця, сярод гэтых розных нашых зямных справаў, не забываемся мы пра справы духоўныя,
Ці задаємо собі певне питання і ці шукаємо на їх адкази. Шукаємо адкази перш за все у Божім Слові, ці звертаємося до Божого Слова, до Святого Писання, каб там гэты адказы знайсці. І так само, коли ми говоримо про віру, то для віри так само, для чоловіка віруючого так само характерні упадки. У віри так само є місце для падіння, для слабості. Навіть апостоли оказалися податними на таку слабость, коли покинули Ісуса Христа у тяжкую хвилину, коли одреклися від Його. Однак, дорогі брати і сестри, віра наша не засяроджує нашу увагу, не повинна засяроджувати нашу увагу на наших упадках, на наших грехах і на наших слабостях. Але менавіта на тим, каб після кожного упадку, після кожного греху паўстаць до життя у Божій ласці, у єдності з Христом. Колькі б разоў мы не падали, не грашили, Пан Бог заўсёды працягвае руку, каб дапамагчы нам устаць, каб дапамагчы нам падняцца і далей крочыць разам з ім па жыцці. І ў гэтым змаганні з нашымі слабасцямі, з грахамі са светам, які сваімі спакусамі стараецца нас збіць з правільнага шляху, мы не адныя. Jesús Chrystus побач з намі. Ён ужо перамог гэты свет, як сёння мы чулі ў Євангелі. Але трэба толькі вырашыць, ці я дазволю Яму дзейнічаць у маім жыцці, ці я дазволю Jesúсу Христу весці мяне па шляхах майго жыцця. Ті, браты і сёстры, няхай словы сённяшняга Євангеля захвоцяць нас паразважаць над нашай верай, нашымі адносінамі з Христом, з Богам, якое месца вера і Бог займаюць у маім жыцці. І пагаварыць пра гэта таксама з Езусам у нашай малітве. Папрасіць Яго дапамагаць нам узрастаць у веры, яшчэ больш давяраць Яму і адкрывацца на дзеянне Яго ласкі з кожным днём ўсё больш і больш. Амен. Христу належыць усялякая ўлада на небе і на зямлі. З верою Яго моцу знясём да Бога Айца нашы супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб з дапамогай Духа Святого вёў людзей да жыцця з Панам Богам. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся аб єднасці, ўзаемнай любові сярод хрысціянаў, каб увесь свет змог спазнаць Бога, Яго Сына Езуса Христа. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за народы, якія перажываюць палітычныя і грамадскія канфлікты, каб у іх вырашэнні яны карысталіся прынцыпамі справядлівасці і шанавалі правы чалавека. Цябе просім. Пане. Молімся за ўсіх, хто прыняў ужо сакрамент бежмавання, каб яны адважна сведчылі аб сваёй прыналежнасці да Хрыста. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі падзякі за пражытыя 45 гадоў Андрэя Саковіча, 55 гадоў Елены Вашкель з просьбай аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, петцы Маці Божай, моцнай жывой веры і дарах Духа Святога для іх і блізкіх на далейшыя гады жыцця. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы не змарнавалі дары Духа Святога, які атрымалі падчас хросту і бежмавання. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Добрый Боже, выслухай наши просьбы, учини, каб мы імкнуліся будаваць Твоє валадарство на зямлі праз Христа, Пана нашага. Амен. Бог кліче усіх, алілюя, Бог кліче усіх, алілюя, будь Богу хвала, співає душа, алілюя, алілюя, будь Богу хвала, співає душа, алілюя. Аллилуйя, мы пойдем за им, аллилуйя, мы пойдем за им, аллилуйя,
Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Святый Боже, нехай беззаганная ахвяра нас очистит и умацує наши души небесной лаской, праз Христа Пана нашего. Amen. Pan z wami, I z duchem Twoim Угору серце, uznosimy ich do Pana. подякуємо Пану Богу нашому. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечеры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Вспоминаючи смерть з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его у любови, разом с папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснулі ў надзею на воскрешение, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святым Юзефам і Ябранікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа з Христом і в Христе, Табі, Божайча всемогутний, у єдності Духа Святого,
уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты войшов до мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Бог человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, вучив Ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у
Помолимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, таки Ты узмацнил наисвятейшим сакраментом, и ученик опьен, покинувши старую греховность, перейшов до нового життя у цнотах, праз Христа Пана нашого. Amen. Дякую всім за супольну молитву. Тепер буде виставлення Святейшого Сакраменту, Червінське набоженство до Святейшого серця Пана Єзуса. Для Андрія і Алени, які відзначають день народження, хотілося б пожадати, повіншувати і пожадати Божого благословення на кожен день життя. Заступництва Матері Божої во всіх добрих справах, так само моцної і живої віри, узрастати так само у надії і любові до Бога і ближнього. А тепер виставлення Святейшого Сакраменту. О найсвятейшая гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муки нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один и в Троице Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Тройца, один и Божа, змилуйся над нами. Серця Єзуса, Сина Отця спредвічного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, во лоні Діви Маті Духом Святим створене, змилуйся над нами. Серця Єзуса, со Словом Божим істотно з'єднане, змилуйся над нами. Серця Єзуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Серця Єзуса, святыня Бога, змилуйся над нами. Серця Єзуса, сяліба найвищейшого, змилуйся над нами. Серця Єзуса, домі Божий, брама неба, змилуйся над нами. Серця Єзуса, полымнившее вогнище милости, змилуйся над нами. Серця Єзуса, справедливости, любови, скарбница, змилуйся над нами. Серця Єзуса,
скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами. Серця Ісуса, у яким уся повнота богоства, змилуйся над нами. серця Ісуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами. Серця Ісуса, з повноти якого ми всі отримали, змилуйся над нами. Серця Ісуса, прага од вічних вишиняв, змилуйся над нами. Серця Ісуса, терпливої великої милосердності, змилуйся над нами. Серця Ісуса, щодрий для всіх, хто до Тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Ісуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Ісуса, у милостивленні за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Ісуса, наповнене снягами, змилуйся над нами. Серця Ісуса, злочинствами нашими змучене, змилуйся над нами. серця Ісуса, послухняное аж до смерти, змилуйся над нами. Серця Ісуса, дідай пробитое, змилуйся над нами. Серця Ісуса, криниця всілякого сутішення, змилуйся над нами. Серця Ісуса, життя і воскрешення наше, змилуйся над нами. Серця Ісуса, супокой і поєднання наше, змилуйся над нами. серця Ісуса, живая віра за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Ісуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється, змилуйся над нами. Серця Ісуса, надія тих, хто Тобі помирає, змилуйся над нами. Серця Ісуса, радостю всіх святих, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на собі грехи світу, змилуйся над нами. Єзу тихий і покорний серцем, Учини серце наше до Твоего подобными. молимся.
Всемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, кто просит Твою милосердности, и даруй ему имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарить на веки вечные. Amen. О Єзу, наймилейший Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтаря. Ми Твоя власність і Тобі належать хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшему серцю Твоєму, как еще больше з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голад. Будь владаром для тих, хто помилково ці праз нязгоду одлучився від Тебе. Приведь їх до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир. Одари костел Твой безпечною свободою, дай всім народам супокой і згоду. Учини, каб на всій землі від краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло до нас збавлення. Яму хвала і пашана навіки. Амен. Panie Jezu Chryste, w dzień niebowszestia Ty zagadał swoim apostolom nie dochodzić z Jeruzalema, ale czekać obiecania Ojca. Ty skazał im, Jan chryścił водою, a wy będziecie ochryszczeni przez niekalki dzień Duchem Świętym. Przyjmijcie moc Ducha Świętego, jaki na was syjdzie, i będziecie moimi świadkami aż do kraju ziemi. Po przykładzie apostolów, jakie z Maryi Twojej Matki i innymi Twoimi uczniami 9 dni jednoduszno trwali na modlitwie, tak samo i my chcemy podrychtować przez supolną modlitwę do przyjścia Ducha Świętego. Тому просим Тебе, спошли нам своего Духа. Спошли нам своего Духа. Panie Jezu, Ty prawda, mądrość od lustrowania Ojca, spошли Twoje światło i prawdę, jak my zawsze słowem i czynem byli Twoimi świadkami przed wszystkimi ludźmi. Спошли нам своего Духа. Panie Jezu, Ty wzeszł do Ojca, spошли nam obiecanego Утешителя, jak my otrzymali moc z nieba. Спошли нам своего Духа. Panie Jezu, uczyni, kab nas wiał Duch Boży i my zawsze postupali jak Bożie dzieci. Спошли нам своего Духа. Panie Jezu, spошли na nas Ducha Świętego, jak my wyznawali przed ludźmi, że Ty nasz Władar i Pan. Спошли нам своего Духа. Молимся. Просим Ciebie, Boże, niechaj Duch Święty zapalić u nas той огонь, jaki nasz Pan Jezus послал na ziemię, żadaючи, kab on mocno rozgorał się, i z Tobою żywie władarić na wieki wieczne. Этой величный сакрамент ушануйма щиро все, тратить муд старое право, Божу новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе, Богу вечному ушануйма щиро все, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походить, да Отцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, праз пасхальную таємницю Христа Ти откупи усіх людей, заховай у нас справу Твою милосердности, как мы неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоїлися отримати її пльон праз Христа Пана нашого. Амен.
хвала и прославление. Иисусу честь и подяка вечно, хай буде вечно. Иисусу честь и хвала, хай будет честь и хвала и прославление. Иисусу честь и подяка вечно, хай буде вечно. Иисусу честь и хвала, хай будет честь и хвала и прославление. Иисусу честь и подяка вечно, хай буде вечно. Иисусу честь и хвала. Нашему Богу песни грайте, моц Его и величь выславляйте. Нашему Богу песни грайте, моц Его и величь выславляйте. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.